Вы слухаеце падкасты Свабоды. Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка. Ужо ніхто не можа жыць толькі нацыянальным і толькі у нацыянальным. А гартуе беларускую нацыю дзяржава. Але менавіта за Лукашэнкам мы мелі больш як чвэрць стагоддзя дзяржаўнай незалежнасці. У рэлігіі яшчэ доўгі век, але ўжо кароткая перспектыва. Стварыць карту беларуса і раздаваць яе бясплатна ўсім жадаючым, найперш беларусам Падляшша. Сёння нашым госцем Валянціна Кудовіч, філозаф, эсеіст, літаратурны крытык, рэдактар шматлікіх часопісаў, аўтар шматлікіх кніжак, выкладчык, etc. Спадар Валянцін, як вам удалося забіць у сабе беларуса, прыдуманага ідэолагамі беларускага нацыяналізму, і прачнуцца ў сваёй Беларусі? У гэтым пытанні, якое гучыць наўмысна завострана, я перафразоўваю вашы словы з эсэ «прачнуцца ранкам у сваёй краіне». Значыць, вы забілі у сабе нацыяналіста-рамантыка і сталі сапраўдным беларусам-шызафрэнікам, калі пакарыстацца яшчэ адной вашай фармулёўкай беларускай тоеснасці са згаданага эсэ. Я не маю сумневу ніякага, што перадусім гэтая экзістэнцыйная рэвалюцыя адбылася праз маё захапленне філасофіяй. А калі больш канкрэтна, праз метафізіку і фундаментальную анталогію быцця. Свет вялікіх універсаліяў, які ахоплівае ўсё бытнае разам з нябытам, прывучае разумець, што нацыянальная складовая, хай і вельмі істотная ў нашу эпоху, але яна толькі невялікая частка таго безмежнага свету, у якім мы упісаныя. Да таго ж цяпер дадалося і сусветнае павуцінне, якое шчыльна аблытала ўсю зямную кулю. Інакш кажучы, як бы каму не хацелася, ужо ніхто не можа жыць толькі нацыянальным і толькі у нацыянальным. Прыкладна з такіх думак і пачалося маё разыходжанне з рамантычным нацыяналізмам. А слухайце, у пачатку 90-х, ведаеце, калі ў менскім паветры, можна сказаць, луналі лозунгі такія, што адзін народ, адна мова, адзін правадыр, вы таксама ў гэта верылі? Ці вы адразу, як бы скажам, ужо былі разумныя і агітавалі за беларускай шызафрэніяй, то бок за моўнай, культурнай і ідэалагічнай разнастайнасцю Беларусі? Не, конечно. Тады я просто быў шалёны ад шчасця. І днём, і ночью. Разваліўся камуністычны саюз. Паўстала незалежная Беларусь. Усюды толькі гаворка пра мову, беларускую гісторыю, нацыянальную культуру. І ще мора бело-чырвона-белых сцягоў. І ўсё гэта табе ў кайф. І да ўсього трэба далучыцца самому. Таму на іншых беларусаў, не нашых, я проста не зважаў, хоць яны і былі маімі суайчыннікамі. Але пакрысе эйфарыя сцішылася, і трэба было пачынаць думаць ужо не сэрцам, а галавой. Вось тады карціна беларускага свету і пачала вымалёвацца ў значна больш складаных канфігурацыях. У адным з першых сваіх выступаў на Свабодзе я ўжо тлумачу Вячеславу Ракіцкаму, што нацыянальная дзяржава напрыканцы 20-го стагоддзя – гэта анахронізм. Між іншым, неўзабаве на той жа Свабодзе Зянон Пазняк моцна абураўся з гэтых маіх словаў. Калі вы зразумелі, што Беларусь не можа пабудаваць нацыянальнай дзяржавы, ці гэта было да рэферэндуму 1995 году, ці пасля? Яшчэ да референдуму. Іншая рэч, што референдум 95 года гэта была катастрофа якраз для ўсіх нашых светлых спадзяванняў. І тады мы зразумелі, і ўжо моцна, і тут уже не адзін я, што мы прыдумалі тую Беларусь, у якой жыве вельмі мала людзей. І з гэтым штосьці трэба было рабіць. Ой, цяжкія часы былі. Я марыў, каб хутчэй месяц другі мінуў пасля гэтай тотальнай паразы беларушчыны. І неяк все это трохі забылася, злагодзілася, і каб пачаць жыць ужо у іншай рэальнасці. На жаль, ўсё роўно наши упёртыя нацыяналісты на гэта не надта звернулі увагу. Параза, але не, там будуць другія выборы, мы пераможем. Вот так.
Ясно, хотя ясно было, что уже не пераможем долго, вельмі долго. Дык менавіта давайце цяпер паговорым крышку пра тое, што насамрэч уяўляе сабою беларуская нацыя, калі адкінуць менавіта гэта такі рамантычна-нацыяналістычны погляд. Што такое беларуская нацыя сёння, калі прыняць, што яна існуе? Што яе гуртуе? Я б адказаў так. Яна ўжо больш ёсць, чым яе няма. А гартуе беларускую нацыю дзяржава. І толькі дзяржава, падкрэсліваю. А як нацыя можа быць нацыяй без уласнай мовы? Традыцыйна запытае хоць хто. А вступлюся трохі ў літаратуру. Для мяне Багушевіч больше паэт, чым Купала. Апошні пісаў хорошую паэзію, а Багушевіч напісаў цудоўную краіну Беларусь. Толькі адзін яго знакаміты радок я моцна не люблю. А менавіта, не пакідайце ж мовы нашай, каб не ўмёрзлі. Падчас апошняга адраджэння гэтая максіма ператварылася ў базавы канцэпт. Без мовы няма нацыі. Што за глупота? Аўстрыйцы гавораць нямецкай мовай, швейцарцы на 3 розных мовах адразу. На іспанскай мове размаўляе цэлы лацінаамерыканскі кантынент з мноствам нацый. Я ўжо не кажу пра англійскую мову, якой карыстаецца столькі нацый, што іх лічыць не пералічыць. Але ўсё гэта зусім не азначае, што мову не трэба берагчы і мацаваць. Яшчэ як трэба. Толькі ў справе фармавання беларускай нацыі яна нам мала чым дапаможа. Прынамсі на гэтым гістарычным этапе. Таму што яна сама яшчэ патрабуе дапамогі. Вельмі вялікай. Усё ж такі той погляд, што без мовы няма нацыі, ён трымаецца ўжо гадоў, колькі? Гадоў амаль што 25, ці чвэрцьстагоддзя, і ён, як бы скажам, не замірае. Чаму вы, спадар Валянцін, вы думаеце, людзі, нягледзячы на, як бы скажам, прыклады таго, што вы сказалі, нямецкая мова для розных нацый, ангельская мова для розных нацый, французская мова для розных нацый, чаму якраз беларусы думаюць, што яны могуць пабудаваць сваю нацыю толькі на аснове беларускай мовы? Ёсць такія, не ўсе так думаюць, але ў гэтым такім нацыяналістычным дыскурсе гэты тэзіс перамагае. Па-першае, Дар'ян, я вас трошки удакладню. Гэтая максіма была сфармавана значна раней, а ёю карысталася ўся наша эміграцыя. І першая, самая пачатковая, і потым уся эміграцыя. Чаму трымаецца? Зараз толькі падумаў. Можа, таму, што вельмі добра за яе хавацца, а можа вельмі добра за тым, што яе нема наракаць, што вот таму і нацыі нема. Разам з тым. Яшчэ раз вернуся да пачатку гэта момант у нашай гаворцы. Дзяржава фармуе нацыю. І дзяржава фармуе нацыю у 90% нацыі ва ўсім свеце. Правда, тут некаторыя кажуць, што у нашым рэгіёне, вот так, мова і нацыя. А інакш ніяк нельга. А чаму нельга? Давайте уявім. Не ўстане з каленаў беларуская мова. Што не будзе беларускай нацыі? Конечно, будзе. Яе сфармуе дзяржава. А калі дзяржавы не будзе, тады пытанне з нацыяй станецца вельмі сур'ёзным. Вельмі сур'ёзным. І тады яна ввогуле без дзяржавы адразу беларуская нацыя будзе пастаўлена пад пытанне зноў, як яна была ў ранейшыя часы. Вы слухаеце перадачу «Гутаркі з Янам». Сённяшні госць перадачы – Валянціна Кудовіч, з якім мы гутарым пра беларускую долю і нядолю і пра тое, хто з'яўляецца гарантам гэтай долі-нядолі. Так давайте паговорым крышку пра беларускую дзяржаву. Былі такія моманты, калі і сам прэзідэнт быў заклапочаны, каб стварыць нейкую дзяржаўную ідэалогію. Магчыма, я прапусціў, але мне здаецца, што нейкай такой уцямнай тэорыі беларускай дзяржаўнасці так і ад прэзідэнцкай адміністрацыі не паступіла. Дык вось пытанне да вас. Ці не дапамаглі б вы Александру Лукашэнку сфармуляваць аснову уцямнай ідэалогіі беларускай дзяржаўнасці? Якія, паводле вас, апорныя пункты павінны абавязкова прагучаць у гэтай ідэалогіі, каб задаволіць і прэзідэнта, і быць прымальнымі для, скажам так, беларускага нацыяналізму? Магчыма гэта? Не трымаецца, шановны Ян, каб і воўк быў сыты, і авечкі цэлыя. Лукашенко ад пачатку ахвяраваў нацыянальнай ідэі, каб мець гарантыю персанальнай улады праз падтрымку Расіі. Не хоча ён губляць гэту гарантыю цяпер.
Апошнім часам быў трохі паслабіўся ціск на нацыяналістаў. Дык адразу паўсталі праблемы і з яго персанальнай уладай, і нават з незалежнасцю краіны. Разам з тым, як не стаўся да ягоных круцелёў, але менавіта за Лукашэнкам мы мелі больш як чвэрць стагоддзя дзяржаўнай незалежнасці. І гэта рэальны факт, з якім хоць каму трэба лічыцца. Вы згадалі Расію і ціск на Лукашэнку. Давайте крышку паговорым пра гэты аспект беларускай экзістэнцыі. Як вы адносіцеся менавіта да прадказанняў, што вось Расія нарэшце пачала даціскаць Беларусь, каб далучыць яе да сябе? Вы сапраўды думаеце, што Расія хоча далучыць Беларусь так, як раней яна далучыла Крым? У гэтым не можа быць ні калюцца сумнеў. Але таксама Расія хоча зноў далучыць да сябе Украіну, Грузію, былыя савецкія краіны Азіі, Малдову, Прыбалтыку і нават все еўрапейскія краіны былого сацыялістычнага лагера. Рэч у тым, што ментальнасць расійскага чалавека стагоддзямі фармавалася праз захоп чужых земляў. І хаця пасля распаду СССР гэтых чужых земляў у Расіі добра паменіла, але тая ментальнасць захопніка засталася. І яна вяредзіць, моцна вяредзіць рускага чалавека. Не дае яму супакоіцца. Слухайце, вы сказалі пра ментальнасць расейцаў, а давайте крышку пра ментальнасць беларусаў. Чаго насамрэч сёння хочуць беларусы, калі глядзяць на Расію? Быць у Расіі, быць разам з Расіяй, быць побач Расіі, альбо, можа, быць без Расіі? Як бы вы акрэслілі такі агульны настрой беларусаў? Я не сацыолог. Зрэшты, і вартай даверу сацыялогіі у нас няма. Ды і ўвогуле мы страшэнна мала ведаем пра саміх сябе. З гэта ніхто, напэўна, не можа сказаць, як беларусы стануць сябе паводзіць у крытычны для незалежнасці момант. Я, бадай, ведаю толькі адно. Калі год 10-15 мы яшчэ зможам пратрымацца без анексіі з боку Расіі, то падобнае пытанне апрыорі будзе ўжо немагчымым. Бо проста ніхто не зразумее, як ужо сёння яно незразумелае для бальшыні украінцаў. І я спадзяюся, што мы гэты год 10-15 пратрымаемся. А вось Лукашенка нейкі час таму не так даўно сказаў, што калі будзе пагроза незалежнасці Беларусі, то ён раздасць зброю 7 мільёнам беларусаў. Ну, Лукашенка, як бы скажем, розныя дзіўныя рэчы гаворыць, але гаворыць ён гэта ўсё не выпадкова, як мы ўжо пераканаліся цягам апошніх 25 гадоў. Па-вашаму, наколькі такая ваенная рыторыка, ну і рыторыка, звязаная з вайной, магчыма, з металогіяй, скажем, вайны ў свядомасці беларусаў, яна эфектыўная ў сённяшняй Беларусі для сённяшніх беларусаў? Раздаць зброю можа, але хто яе возьме? Апошніх беларусаў, якіх яшчэ спакушала крывавая романтыка, павыбівалі на Украіне. Дарэчы, Лукашенко сам страшэнна баіцца крыві. Ніяк не забудуся, як яшчэ на пачатку сваёй прэзідэнцкай кар'еры ён не казаў: «Крый Божа, каб у нас пролілася хоць кропля крыві». І па сёння мне памятаецца, які страшны тады быў твар у Александра Лукашенка. Між іншым, за чвэрць стагоддзя яго кіравання у войнах не загінуў ніводны беларус. Раней ва ўсёй нашай гісторыі такога і блізу не было. Мяркую, на страшным суде гэта яму залічыцца. Калі я добра вас разумею, калі б раптам фактычна наступіла такая анексія на Беларусі, наогул бы ніхто не ваяваў, а проста ўсе пагадзіліся з тым, што увайшлі рускія аддзелы, што Пуцін паставіў сваю адміністрацыю, гэта так трэба разумець? Так, безумоўна. Рэч у тым, што міф пра беларускую партызанку гэта чысцюткай вады міф. Ніхто не збіраўся ваяваць з немцамі і ісці ў лясы і страляць адтуль. Параўнайце з першай сусветнай вайной, калі немцы таксама тут былі, а ніякай партызанкі не было. Гэта да таго, што ўся партызанка была справакаваная, ну, скажем так, расійскімі партыйнымі работнікамі. У кожны раён, для кожным раёнам быў замацаваны атрад НКВД, які якраз і змагаўся пашырэннем барацьбы з немцамі. То есть самі себе беларусы у жыцці не будуць браць зброю і ісці ваяваць за незалежнасць, якую яны яшчэ не надта пачуваюць як сваю каштоўнасць.
тым больш вялікую каштоўнасць, за якую можна і жыццё аддаць. Прынамсі, гэта вельмі радыкальна, але ў цэлым я думаю, што так. Таму я і кажу пра гэта. Нам яшчэ гады патрэбны. Но я спадзяюся, што і тады мы не будзем браць у рукі зброю. Да халеры гараценых гарам все гэтыя войны, смерці нашых дзяцей, унукаў, тым больш ніхто наперад не ведае, як геапалітыка перакруціць месца і сэнс існавання нашай дзяржавы, якая роля будзе дзяржавы праз год 30-50. Прынамсі, я спадзяюся, што гэтай глупотай беларусы не пераймуцца. То бок, каб уже закругліць гэтую тэму, таго, хто з'яўляецца гарантам незалежнасці Беларусі, як бы вы гэта сфармулявалі? Калі не армія, калі не народ, які сам, скажем, узброю ў рукі не возьме, дык толькі і выключна, палітыка, манеўры кіраўніка Беларусі Александра Лукашэнкі, як вы думаеце? Так, пакуль ён кіруе дзяржавай, так яно ёсць. Усё залежыць пераважна менавіта ад яго круцілёў, ад таго, як ён дбае пра свой лёс. Карацей кажучы, так, ад нас саміх пакуль нічого не залежыць у гэтым сэнсе, тым больш слухаць, у нас фантастычна цікавая і складаная гісторыя. Хто тут толькі не быў. І ў Рэч Паспалітую мы ўваходзілі, і мелі быццам сваё ВКЛ, і татаров запрашалі, і потым палякі як акупанты, і расійскія весь час прыходзілі, і французы тут былі, пра немцаў няма чаго казаць. Мы з гэтым жывем, хаця не думаем пра гэта. Таму нас гэтым не напалохаеш. Прыйдуць і сыдуць, а будзе чарговая рэвалюцыя ці што. Штосьці так. Але па факту, адказваючы коротка на ваше пытанне, так. Пакуль наш лёс нашай незалежнасці вельмі моцна, хай не абсалютна, але вельмі моцна звязаны з Александром Лукашенко. На жаль, ці на шчасце, гэта ўжо іншае, але па факту гэта так. Вы слухаеце перадачу «Гутаркі з Янам». Сённяшні госць перадачы Валянціна Кудовіч, з якім мы гутарым пра Беларусь, яе незалежнасць і залежнасць, ды пра яе мову і літаратуру. Наколькі для Беларусі верагодны азербайджанскі варыянт, калі можна так сказаць, то бок спадчыннасць улады, пасля бацькі краінай кіруе сын. Гэта опцыя для Беларусі, паводле вас, таксама актуальная? Калі ўпершыню пайшла пагалоска, што Лукашенко пачынае арыштаваць сына на царскі трон, я зарагатаў як дурань. Што за глупота? Але за гэтыя гады Мікалай добра падрос. І я ўжо не рагачу. Як не скрушна тое усведамляць у нашай палітычнай сітуацыі. Лукашенко можа зрэалізаваць гэтую ваяцкую ідэю. Зрэшты, пакуль яшчэ рана пра тое гаварыць усур'ёз. Давайте перейдем крышку іншую сферу. Я хацеў бы вас запытацца пра рэлігію на Беларусі. Ці рэлігія, перш за ўсё, я маю на ўвазе праваслаўе і каталіцызм, адыгрываюць нейкую ролю ў беларускім нацыянальным жыцці? Калі так, то якую? Адмоўную ці, можа, станоўчую? І наогул, як вы лічыце, што мы сёння ў Беларусі назіраем у рэлігійным жыцці? Гэта сапраўднае адраджэнне рэлігійнасці ці толькі спроба выкарыстаць рэлігійную рыторыку ў публічным дыскурсе? Мы давно живем у пострелигийном космосе. Это тычется не только белорусов. Колькость верников всюду сокращается с невероятной хуткостью. У Европе храмы зачиняются один за одним. У Беларуси приходы зусім маленькие, особливо православные. Тому теперь серьезно казаць про роль религии в социально-политическом житті ніяк не выпадает. У релігії ще довгий век, але вже коротка перспектива. Релігія пакуль ще трымаецца пераважна тым, што найлепей за хоць які інстытут аптымізуе жах небыцця. Хаця і гэта не задоўжыцца. Бо ў лічбавы век люди будуць не паміраць, а абнуляцца. А што да рэлігійнай рыторыкі, то на яшчэ доўга не забудуцца. І хай сабе. Сур'ёзнай ролі яна ўжо ні на што не ўплывае.
Што б вы адказалі тым, якія кажуць, што вось расійская праваслаўная царква ў Беларусі гэта яшчэ адна такая моцная прывязка да Расіі, што ўсё ж такі ўплыў царквы настолькі істотны, што варта было б мець свою уласную незалежную царкву, і гэта дапамагло б беларусам стаць мацней на ногі, адчуць сябе самастойнай нацыяй. Вы кажаце, што царква на нішто не ўплывае. Так што б вы адказалі гэтым людзям, якія кажуць, што якраз царква ўплывае? Я бы сказал, что не уплываю. Верите, что вот я зараз подумал, пока вы говорили, вот про что. Речь в том, что большине православных белорусов не до головы, якая у нас церква. Кто у ее начальник? Русский царь, белорусский царь. Они просто ходят у православную церкву. А это я, як православную, принаймні хрещеную православие, кажу докладно, это уже не философствуючи. Моя мать была такой крутой православной фундаменталисткой. И все житье верницы недорогой. Да, я тут просто ходил в свою церковь. А уже то, что, конечно, она могла уплывать там в этих казаниях святоров, там, но нет, не уплывала. Это просто перебольшивание. Это церкве хочется думать, что она еще нечто вельми серьезное значит. Так, это не только так думает, так думают политики, политологи, а часом насамрэч скончился и великий час. Петр Валянцін, як вы адносіцеся да тэзісу, што сёння беларуская літаратура ствараецца не толькі на беларускай мове, але і на расейскай? Ну і дадатковыя пытанні. Ці калі б нехта ў Пінску або Берасці стаў пісаць на палескай, вы таксама залічылі б такога аўтара да беларускай літаратуры ці не? Ну або аўтара, які ў горадні піша па-польску. Як з гэтым? Ставлюся я абсолютно толерантно. Ближайший приклад ваша, Ян, подлесская мова. Правда, я на ёй не шмат читал, але тое, что вы ее робите, так бы мовить, письмовой мовой, мне вельми подобается. Увогуле, кожен літератор мусить сам визначати, з якою літературою себе тоіснить. І коли літератор пише, скажем, по-русски, а лічить себе білоруським письменником, то гэта ягонае право так лічить. Хотя не засуды подобное магчыма, я уже весело трошки кажу. А Ян Баршчевский с шляхтичем Завальнёй уже давно лічится классиком белорусской литературы, а книга написана польской мовой, что, правда, Баршчевский навряд ці быў бы супраць, каб мы яго лічылі сваім класікам. Я з гэтым пагаджаюся, тому толькі магу сказаць, што я якраз лічу, што два найлепшыя творы беларускай літаратуры 19 стагоддзя былі напісаныя якраз не на беларускай мове. Это я маю Баршчэўскага і ягоную фантастычную Беларусь і п'есу «Пінская шляхта», якая была напісаная на пінскай гаворцы. Да, я не згадаў, да. Ну, калі уявіць, што Беларусь застанецца незалежнай і беларуская літаратура, неважна на якой мове, але далей будзе жыць і будзе беларуская літаратура, то давайте крышку так заглянем на тое, што мы стварылі ў літаратуры за гэтыя гады незалежнасці. Калі уявіць сабе, што нейкае выдавецтва задумала адзначыць 30годдзе незалежнай Беларусі, да яго яшчэ трэба дажыць, правда, некалькі гадоў, але задумала адзначыць гэтае 30годдзе выданнем бібліятэчкі з 30 найлепшых кніжак, якія выйшлі менавіта пачынаючы ад 91-го году да 2021-го, то якія загаловкі вы прапанавалі б у гэтай бібліятэчку? Найперш хацеў бы заўважыць, што ў 90-х з'явіліся як навіна, многія кнігі эмігрантаў з рэпрэсаваных у 30-е гады пісьменнікаў. Згадаю хотя б 3 найменее самые мне дорогие. «Споведь» Ларисы Янюш, философский роман Янки Юхновца «Яно» и книгу Андрея Мрия «Самсон Самсуныч». А теперь непосредственно до вашего задания. Олесь Розанов «Шлях 360». Михаил Стрельцов «Свет ему ясный» плюс «Смолению Петрука», конечно. Владимир Орлов «Орден белой мыши». Владимир Никляев «Проща». Леонид Дранько-Масюк «Стомлено с Парижем». Адам Глобус «Только не говорите моей маме». Светлана Алексеевич «У войны не женочий твар». Игорь Бабков «Хвилинка». Андрей Федоренко «Ничье». Павел Костюкевич «План Бабороза». Илья Син «Либидо». Агер Махаревич «Дети Арендарки». Юрий Станкевич «Любить ночь» Правопацуков. Виктор Мартинович «Студеный вырой». Олег Минкин «Краина хлудов». Андрусь Горват «Радио Пруд
Ну і шмат то яшчэ. Мне бы дакладна 30 год ліхтва. Я бы не знаў, як каго не ўціснуць. Бо літаратура у нас надзвычай багатая. У 90-е гады спачатку, канечне, у нас была нішчымніца, калі перарух адбываўся, гэта вялікі. А цяпер мы зноў маем вельмі багатую літаратуру, асабліва паэзію, просто класную. І таму адабраць скоўствы было бы мне складана. Апошняе пытанне я не магу не задаць як чалавек, які, скажам, на Беларусь глядзіць усё жыццё за мяжы, але лічыць сябе беларусам, таму пытанне будзе такое: чым, па-вашаму, Беларусь можа быць прыцягальная для тых суродзічаў беларусаў, якія жывуць па-за яе межамі? Ну і калі канкрэтна, то чым Беларусь можа прыцягваць альбо вабіць беларусаў Падляшша? Як вы думаеце? Ян, про гэта трэба не ў мяне пытацца, а ў Алены Маковскай. Ніхто лепей за яе не ведае патрэбы нашых замежнікаў. А я хіба магу тут адно трохі павесяліцца і выступіць з прапановай да нашага ўраду стварыць карту беларуса і раздаваць яе бясплатна ўсім жадаючым, найперш беларусам Падляшша. Інакш кажучы, насуперак карты паляка паставіць карту беларуса. Ну, это просто так дзеля веселого финала, хотя проблема, конечно, страшенно серьезная. Ну, это правда уже іншая. Потому что это фантастично. Наш урад, напевно, один, який от початку речи игнорировал своих замежников. Ну, часом чисто риторично, что там казав эти слова. А в целом, да, робив вигляд, что их как бы нема. Я не разумею, потому что там яны амаль усе все-таки были, скажем, национально заангажированы. А ураду это ніяк не было потребно. Тут со своими не ведаешь, что робить незалежниками, а еще и там идти далеко. Ну, это особная тема. Ну и правда, я не ведаю вот конкретно, что абсолютно не уявляю, але тое, что робить нешта трэба, і трэба шмат рабіць, гэта зразумела. Ну, што ж, не я ж узначальваю урад. Дзякую, спадар Валянцін. Это была гутарка з Валянцінам Акудовічам, філозафам, эсеістам, літаратурным крытыкам, рэдактарам шматлікіх часопісаў, аўтарам шматлікіх кніжак, выкладчыкам, etc. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка.